на месцы. И не просто на месцы, а при важной справе. Ваши листы разглядаю. Долучайтеся. О, глядите, какие пригожие кветочки. Одна великая, а другая маленькая. А побач з ними я стою. Значит, эти кветочки мне. А дослав их, поглядим, Андрей Кравченко з Гомеля. Дякую, Андруша. Мені вельми приємно. Доброго ранку усім глядачам Доброранка. Привітання, Кася. Привітання. А чому так незадоволена? А ти не здогадывайся? На годинник погляди. Добре, що я у вас такая отказная. А так почався б Доброранок, глядачі включили телевізори і що побачили? Пустий покойчик. Ну, пробач, коли ласка, у мене була уважлива причина. У тебе причина? Лесик на этой своей конференции розумников. Кася, не бурчи, я тобі зараз допомагати буду. Ти листи розглядаєш? Ну, як бачиш. Можна поглядіти? Відомо можна. Так. А тут ви з Лесиком на сонячній полянці. Милая. Ага, такими нас бачить Настя Алексеєвич з Борисова. Вельми добрий малюнок, Насточка. А тут ви за столом серйозно сидите, ведете Доброранок. Такими намалювала нас Олександра Климкович, так само з Борисова. Дякую, Сашечка, за чудовний малюнок. А тут, поглядите, цілих 4 малюнки. Малюнки 4, а мастачка 1. І гэта Анастасія Рибалка з вёски Залісовичі Могилевської області. Ти молодчина, Насточка, пригожа намалювала. Я у таких модных сукенках, и с бантиками, и у короне. А вось погляди, Кася, якія ви тут симпатичные. И мне вельми подобается. И дослала нам гэты малюнок Софийка Мальцева з вёски Карма Добрушевского района. А тут і тебе, і Лесика фарбами намалявали. Ага, мастачка, якой усяго 4 гады, Анелія Кобзова з Мінська. Ви послухайте, що Анелія і її матуля пишуть про мене. Кася, як сапраўдная фея, своєю чаровною палочкою дарить усім діткам добрий настрой. Во! А про Лесика що пишуть? Ну, про Лесика так само добре написано. Почитаем. Одна з любимых казок нашей дочушки Анелі про трусика Пітера. Вось і ми подумали, што ў іх ёсць шмат агульнага з Лесікам. Гэта не толькі хвостик і вушкі, але яшчэ і кемлівасць, цікаўнасць, знаходлівасць. Падобна. Сумуеш па Лесіку? Вось яшчэ. Калі па праўдзе, дык мне яго не хапае. Кася, цябе ж Анелія ў вобразе феі намалявала. І што? Я паспрабавала свае чароўныя здольнасці. А што рабіць? Можна сказаць чароўныя словы і жаданне загадаць. А якія словы? Якія хочаш? Фея ж ты? Ну, зараз успомню словы феі сноў з калыханкі. Як яна там кажа? До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ад Лесіка вестачку нам прынясі. Прывітанне. Ой, загадвала весточку ад Лесіка атрымаць, а атрымалася прыгожая дзяўчынка. Давайте знайомиться. Я Вера. А хто з вас Кася? Як? Ты не ведаеш Касю? Ды жартуе, жартую. Вось, Кася, трымай. Табе ліст ад Лесіка. Мне? Табе, персанальны. Чытай. Маёй сяброўцы Касі. Персанальна. Ух ты! Дякую, Верочка. Значит так, дзяўчынкі, вы пакуль мульцік з гледачамі глядзіце, а ў мяне часу няма. Буду ліст ад майго сябра чытаць. І паабяцай, што не будзеш сумаваць без мяне. Твой сябар Лесік. А вось і мы. Бім і бам. Эх. Кася, ты чаго нос павесіла? Давай гуляць. А ў што? У рыфму. Вось ты ведаеш, што такое рыфма? Вядома, гэта проста. Паспрабуем? Ну, давайте. Сцяпан, Таракан. Маша, Простокваша. Саша, Каша.
Як не вельмі весело у нас атрымліваецца. Так, калі б я была Машай, мне б было непрыемна пачуць, што мяне Простаквашай назвалі. Вось каб быў з намі Лесік, ён бы абавязкова рыфму вясёлую і някрыўдную прыдумаў. Але яго няма. Кася, ну ты чаго? Не вешай нос, мы абавязкова табе настрою знімем. Не, вы не Лесік. І буду я сумаваць, як тая царэўна несмеяна з казкі. Пакуль мой сябар не вернецца, вы ад мяне слова вясёлага не пачуеце. Сказкі кажаш, а я прапаную зараз таксама адну казку паглядзець. Вясёлую? Убачыце. А працяг калі? Што? Зацікавіла казка? Перажывательная. Я зусім не глазку хвалююся. А мы за цябе, Кася, хвалюемся. Ты на сябе непадобная стала. Заўсёды такая вясёлая. Да я сама не разумею, што са мной раптам стала. Раніцай настрой баявым быў, а потым раз і ператварыўся ў сумны. Вось слёзы, так блізка-блізка. Не верыце? Ой, плакаць пачынаю, як тая царэўна з казкі. Можа, ў хуткую дапамогу звярнуцца? Не трэба ніякай хуткай дапамогі. Вы мне што-небудзь салодзенькае прынясіце. Салодзенькага кажаш? Ага, і паболей. Лесік расказваў, што салодкае настрой узнімае. Ну, добра. Кася, дастаткова? Ну, калі болей нічога няма. У мяне яшчэ шакаладка ёсць. Дык чаго ж ты стаіш, Верачка, давай сюды сваю шакаладку. Вось, болей нічога няма. Зусім нічога. Зусім нічога. Ура! Настрой у мяне палепшыўся. Дзякуй вам, дзяўчынкі. І ты ўсё гэта сама з'ясі? Вядома. Што, не верыце? Я яшчэ не столькі з'есці смагу. Вы не ведаеце Касю? Так, з чаго пачаць? А жывот не забаліць? Каб у мяне, ды жывот забалеў. А я памятаю, калі нехта пашкадаваў цукеркі для сяброў і ўсё з'еў сам. Ой, я таксама ўспомніла. Не будем паўтараць былых памылак, а будем частавацца разам і працяг мульціка глядзець. Вось гэта правільна. Всё, хочу прызнацца. Слухаем цябе. Дзяўчынкі, я хацела праверыць, ці будзеце вы хвалявацца за мяне. Таму і прыдумала, што настрой згубіла. А вы так стараліся мяне развесяліць, так стараліся. Дзякуй вам за гэта. І не сярдуйце, а? А я здагадалася. Не адразу, але здагадалася. І мы на цябе, Кася, не сярдуем. Даволі весела ўсё атрымалася. Ура! Ура, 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 ура! А з намі нехта на сувязь хоча выйсці. Можа, хтосьці з нашых разумнікаў з чарговай разважалкай? Так, зараз паглядзім. Лесік! Салют усім! Спадзяюся, моя сяброўка Верачка дапамагла вам правесці добраранак. І слухайце разважалку ад мяне. Ведае пра ўсё на свеце, дапамагае дарослым і дзецям. З ім мы гутарку вядзем, ніколі з ім не прападзем. Хто ж ён гэтакі, скажыце? Нам яго вы пакажыце. Я адкажу, гэта Лесік! Кася, няўжо ты думаеш, што наш Лесік сам сябе так нахвальваць будзе? Не вельмі на яго падобна. Тады я не ведаю. А давай, Кася, нашы гледачы нам адказы дашлюць з малюнкамі. Сябры, калі вы здагадаліся, пра што расказваў Лесік, дык напішыце нам. Адрасы памятаеце? Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка 9. Ці электронны добраранак.tv@gmail.com. Пераможцы абавязкова атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А табе, Верачка, дзякуй, што дапамагла правесці добраранак. Прыйдзеш да нас яшчэ. Абавязкова прыйду. Вы мне вельмі спадабаліся. А ты нам таксама. Ну а зараз час развітвацца. Усім цудоўнага дня! І мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку у нашым добраранку!
спадзяюся, Лесик хутка вернется со сваёй канферэнцыі вундеркіндаў, і я яму што-небудзь смешнае падрыхтую.